Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії працює Марина Джале. Глядіть у гэтым випуску. Кому і як будуть вертати виплачені збор на фінансування державних видатків, розказали у податковій інспекції. Сезон нарихтовки у разгары. Облспажыўсаюз прымае ягады у насельніцтва. Велапрагулка па праезнай частцы. 15 ліпеня ў Гомелі адбудзецца веласубота. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У Міністэрстве па падатках і зборах растлумачылі, як будуць вяртаць збор на фінансаванне дзяржаўных выдаткаў. Грамадзяне, якія выплацілі яго за 2015 і 2016 гады, атрымалі права на вяртанне выплачанага збору. Для гэтага ёсць пэўныя ўмовы. Напрыклад, дасягненне агульнаўстаноўленага пенсійнага ўзросту. Другая падстава для вяртання грошай – прызнанне чалавека непрацаздольным або інвалідам. Прычым незалежна ад групы, прычыны, даты наступлення і тэрміну інваліднасці. Альбо калі ў гэтым годзе грамадзянін удзельнічаў у фінансаванні дзяржаўных расходаў. Если гражданин желает какие-то документы предоставить самостоятельно, он вправе их предоставить. Если налоговой инспекции необходимо получить какую-то информацию от организации, на которую будет гражданин ссылаться и в своем заявлении показывать, что он работал в 2017 году, даже если он работал 1, 2, 3 дня, срок не оговорен, написано, что он принимал участие в финансировании государственных расходов, налоговая инспекция делает самостоятельные запросы. Каб вернули збор, трэба напісаць заяву. Уласна, ці праз прадстаўніка пры наяўнасці даверанасці. Сродкі вернуць у залежнасці ад пажадання грамадзяніна наяўнымі грашыма альбо перавядуць на банкаўскі рахунак. Тэрмін адміністрацыйнай працэдуры – месяц дня падачы заявы. Працоўны семестр у разгары. Дагаворы на працаўладкаванне моладзі ў Гомельскай вобласці заключаны з больш як 100 прадпрыемствамі і арганізацыямі. Абласным штабам сфарміраваны сервісныя, будаўнічыя, педагагічныя і іншыя атрады. Напрыклад, з чэрвеня ў палацава-паркавым ансамблі працуе экалагічны атрад. На будоўлі на Абел АЭС працуе 21 баец. На будаўніцтве дзіцячай бальніцы ў Гомелі – 15. Спісы жадаючых працаўладкавацца падчас летніх канікулаў складаюць раённыя камітэты БРСМ. Свае заяўкі пакінулі больш як 2,5 тысячы маладых людзей. Напрыканцы чэрвеня ў Гомельскай вобласці знялі забарону на збор чарніцаў. Прагнозы для аматараў паласавацца імі несуцяшальны. Па ацэнцы спецыялістаў Міністэрства лясной гаспадаркі Беларусі, ураджай гэтай ягады сёлета не вельмі багаты. 2 балы з 5 магчымых. У Гомельскім спажыўсаюзе, які займаецца нарыхтоўкай чарніц, адзначылі, што пастараюцца, каб салодкі адары лесу прысутнічылі на прылаўках гандлёвых кропак вобласці. Да гарачай пары ў Гомельскім райспажыўтаварыстве падышлі падрыхтаванымі. Склады і халадзільнікі гатовыя да прыёму прадукцыі ад насельніцтва. Аднак пакуль тут нічога не залежваецца. Прынялі 10 тонн клубніцаў і ўсё прадалі. Тое ж самае і з чарніцамі, і з грыбамі. Сезон пакуль толькі пачынаецца, а таму прадукцыі няшмат. І ўсё, што прымаюць, адразу накіроўваюць у гандаль. Мы в этом году уже заготовили 40 кг лисички, наверное, продали тоже на центральном рынке. Ну, черніку продаём. Перад тым, як прапанаваць дары лесу, ягады ці грыбы пакупнікам, іх правяраюць у лабараторыях, прычым самым дбайным чынам. Так што ў якасці і бяспецы такой прадукцыі можна быць упэўненым. Дарэчы, чарніцы з перавышэннем радыяцыйнага фону – рэдкасць. Грыбы, якія не адпавядаюць санітарным нормам, сустракаюцца часцей. Черніку мы прынімаем. Контролируем на наличие ЦЗ-137. В этом году превышение допустимых норм более 185 бекерелей на килограмм не было обнаружено. Нарыхтоўкай займаецца і гомельскі цэнтральны рынак. Пасля прынятая ў насельніцтва прадукцыя з'яўляецца на прылаўках падведамосных гандлёвых кропак, у тым ліку лясныя ягады і грыбы. Кантроль якасці таксама на ўзроўні. Тут ёсць свая лабараторыя, ды і цэнавая палітыка прымальная. Наша прадукцыя в аснову працэнтаў 70 мы заготавлюем от населення. Цены умеренныя, хочу сказаць, разумныя. На сегодняшний день цены нету смысла завышать, потому что конкуренция очень большая. Торговый надбавок у нас применяется на ягоду и на грибы где-то в среднем 10-15%. Это невысокая торговая надбавка. Што тычыцца цэнаў, па якіх прымаюць прадукцыю ў насельніцтва, то яны залежаць ад многіх фактараў, у тым ліку і ад прапановы. Зараз чарніцы прымаюць прыкладна па 3,5 рублі за кілаграм. Увогуле арганізацыі Аблспажыўсаюза гатовыя прымаць ад насельніцтва і фермерскіх гаспадарак сельскагаспадарчую і дзікарослую прадукцыю ў любых аб'ёмах. У мінулым годзе арганізацыі нарыхтавалі 587 тонн чарніцаў. 440 з іх адправілі на экспарт. Сёлета ўраджай чакаецца не такі багаты, а таму ў
приоритете – внутренний рынок. Черника в этом году, к сожалению, не уродилась. Основной акцент, конечно, мы хотим сделать на реализацию ее внутри Республики Беларусь, для того, чтобы граждане Республики Беларусь ее могли свободно приобрести в любом количестве, в том числе и в наших торговых предприятиях, и на наших рынках. Максим Савин, Ганна Ковалева, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Працягваем выпуск. Назваць беларусаў вельмі вялікімі аматарамі турызму, напэўна, нельга. Ва ўсялякім выпадку, азнаямленне са славутасцямі мы звычайна імкнемся сумясціць з адпачынкам на курортах і ў здраўніцах. Але пры гэтым музейным работнікам неабходна зацікавіць наведвальнікаў нечым незвычайным. Як гэтую задачу імкнуцца вырашыць нашы суседзі, на прыкладзе Тульскай вобласці, раскажа Алег Сінцюроў. Вот у гэтым доме Лев Толстой стварыў свае самыя знакамітыя творы. Гэта была вельмі цяжкая праца. Той ж «Вайну і мір» ён пісаў 7 гадоў, а «Ганну Карэніну» 5. Пісьменнік увогуле быў вельмі адукаваным чалавекам. Ён ведаў 15 замежных моў, а 80-гадовым узросце пачаў вывучаць яшчэ і японскую. Але з іерогліфамі ў яго нічога не трымалася. Больш як на 400 гектарах музея сядзібы, парк з возерам і некалькі пабудоў. Праўда, дом, у якім нарадзіўся пісьменнік, не захаваўся. Лев Толстой у нейкі перыяд свайго жыцця так імкнуўся стаць журналистом, что продал уластный майонток. Но когда он был на войне в Севастополе, ему в голову пришла идея издавать военный журнал для простого русского солдата, где бы описывались военные события, но не так лживо и сухо, как в других журналах. Для этого были нужны деньги. Где взять? Толстой принимает решение продать свой дом. Другий дом, у яким проживал письменник, больше стиплый. Туристов тут имкнутся притягнуть оригинальными речами, а так само майстер-классами у кузни и велопрогулками. Сучасных технологий в этом музее не убачишь. А вось музей зброи робит ставку менавіта на их. Интерактивные помощники литерально на кожном кроку. Навод, коли экскурсовод нечто не поведомил, можно завсёды отримать информацию самостойно. Экспонаты сбирали амаль 300 годи, а тому тут сапраўды шмат цікавого. Новые технологии активно выкарыстоўваюцца у Тульскім крамлі, які хутка значыць 500 годзе. Гэтую пабудову называць рэліквіяй агульнанацыянальнага значэння. Згодна з указам прэзідэнта Расіі, у 2020 годзе у крамлі пройдуць вялікія ўрачыстасці з гістарычнымі рэканструкцыямі. Хаць адчуць сябе ў глыбіні стагоддзяў можна ўжо зараз. Самыя большыя, самыя сур'ёзныя людзі, статусныя людзі, жылі іменна здесь, у северо-западным участку Крымля. Тульскі воевода, каломенскі кашырскі архірэй і так далее і таму падобнае. У Тульскім краблі турыстам не толькі паведаміць аб яго гісторыі, але падмацуюць аповед з прымяненнем мультымедыя. Не ў апошнюю чаргу па гэтай прычыне насутнасць наведвальнікаў тут не скардзіцца. Іншая справа, што асноўная колькасць турыстаў, людзі, якія знаходзяцца ў камандзіроўцы, спецыяльна прыязджаць сюды за сотні, а то і тысячы кіламетраў, пакуль імкнуцца немногія. Алег Сінцюроў, Ігор Марышынка, тэлерадыёкампанія «Гомель», Расійская Федэрацыя. Веласуботы вяртаюцца. Чарговае масавае катанне на аўтадарозе ўсходні абыход горада Гомеля адбудзецца 15 ліпеня з 14 да 18 гадзін. На гэты перыяд тут будзе закрыты рух для транспарту. Па дадзеных ДАІ, такія велапрагулкі выхаднога дня звычайна збіраюць каля 100 ўдзельнікаў. У Гомелі адкрыўся парк юрскага перыяду. Выстава пад такой назвай працуе ў карцінай галерэі Гаўрыла Вашчэнкі. Тут прадстаўлены аўтарскія работы беларускага мастака-аматара Владзіміра Найбіча. Андэзаур, спіназаур, эйніазаур, эоплацефал – гэта велізарныя яшчарападобныя жывёлы, якія насялялі нашу планету ў мезазойскую эру. Усе дыназаўры выраблены ў натуральную велічыню. Самы ўнушальны па сваіх памерах экспанат – 12-метровы тыранозаур рэкс. І гэта дзіцяня – дарослы дыназаур у разы больш. Таксама на выставе можна ўбачыць цэнафізіса, які лічыцца продкам сучасных страусаў, або птеразаўра, яйкі якога ў 2004 годзе былі знойдзены ў Кітаі. Каля кожнага яшчара ўстаноўлены таблічкі з апісаннем яго параметраў, арэала пасялення, звычак і смакавых пераваг. Для юных наведвальнікаў экспазіцыі падрыхтавана таксама забаўляльная праграма. Мы праводзім экскурсіі, дзецям расказваем, хто такія дыназаўры, адкуда яны вазніклі і чаму ж яны ішчэзлі. Также мы даём дзецям возможнасць саставіць свайго дыназаўра, то есть із мазаікі зрабіць спіназаўра. Ну а также прымерыць касцюм дыназаўра і сфатаграфіравацца. Гэтыя іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. Далей у эфіры спартыўны агляд. З навінамі спорту вас пазнаёміць Максім Савін.